Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары нядзеля 22 ліпеня. І гэтым разам мы раскажам пра кінапаказы спектакляў, што дапоўняць праграму сёлетняга міжнароднага тэатральнага фестывалю «Белая вежа». Пазнаёмімся з навінкамі музычнай індустрыі, завітаем на вялікую бард-рыбалку. А зараз ад нашых калег даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі адбываюцца гэтымі днямі ў нашай краіне. З самага ранку на адкрытай пляцоўцы пад Мінскам збіраецца народ. Нягледзячы на дождж і вецер, аматары рокавай музыкі спяшаюцца на фестываль «Наш дзень». У праграме выступленні маладых артыстаў і масцітых хэдлайнераў. Унікальны фестываль у тым, што гурты ўсе беларускія. У нас ёсць фестывалі крутыя, якія запрашаюць гасцей з іншых краінаў, але ў нас фестываль менавіта беларускі, беларускай музыкі, беларускай культуры. Сёння у нас тут прадстаўлены розныя рамеснікі, гандляры, шмат людей чакаецца. Падрыхтоўка да фестываля ішла паўгады. За права выступіць на вялікай сцэне змагаліся шматлікія маладыя гурты. Был у нас конкурс маладых гуртоў. 3 гурты выйшлі ў фінал, зараз яны тут выступаюць. Заяўкі падалі больш, чым за 100 гуртоў маладых. То бок і дастатковая частка з іх вельмі моцная, вельмі цікавая і маюць добрыя перспектывы. Многія маладыя выканаўцы спяваюць на беларускай мове, але гэта не было умовай конкурсу. Галоўнае – само атаясамленне сябе з роднай краіны, адзначаюць арганізатары. Гурту «Лаудскейдж» ужо 2,5 гады фестиваль «Наш день» стал для их одной из масштабнейших пляцовок для выступлений. Очень рады, что попали сюда. Это действительно круто. Поддержка молодых команд у нас это очень важно, очень важно. Поэтому спасибо этому фестивалю. Нават у молодых коллективов есть свои прихильники. Есть несколько групп, которые мне нравятся, хотелось бы их послушать. Плюс к тому, таких вот фестивалей именно белорусских пока что не было. Вот, это очень хорошее начало, чтобы каждый год проводить. Акрамя музыкі, зоны актыўнасцей, лаўкі з сувенірамі, месцы для адпачынку. Усё, каб гледачы сапраўды маглі правесці тут увесь фестывальны дзень. Спектаклі ў HD-фармаце заяўлены ў праграме 23-го міжнароднага тэатральнага фестывалю «Белая вежа». Ён пройдзе ў Брэсце з 11 па 16 верасня. Дзякуючы праекту «Сета HD» гледачы змогуць убачыць спектаклі лонданскіх тэатраў. Паказы адбудуцца ў кінатэатры «Беларусь». Яшчэ адной навінай форуму стане удзел у ім дзіцячых і юнацкіх тэатральных калектываў. У прыватнасці ў афішы заяўлены тэатр-студыя «Паралель» з Баранавічаў, які ў першы дзень форуму пакажа пластычны спектакль без слоў «Наша жыццё. Вялікі сцэнар». Тэатральная школа «З намі» з Брэста прэзентуе ў мясцовым тэатры «Лялек» сваю пастаноўку «Тараканіще». Усяго ў фестывалі плануецца ўдзел 23 калектываў з 10 краін. 9-е міжнароднае музычнае спартыўнае свята «Вялікая бард-рыбалка» пройдзе з 27 па 29 ліпеня на беразе Чыгірынскага вадасховішча, што ў Быхаўскім раёне Магілёўскай вобласці. Сёлета арганізатары зробяць акцэнт на тэматычныя музычныя праграмы з удзелам вядомых бардаў і музыкантаў з Беларусі, Расіі, Украіны, Германіі, Польшчы, Славакіі, Грузіі і ЗША. Упершыню пройдзе брэйн-рынг па аўтарскай песні. А зараз з нашай традыцыйнай рубрыкі даведаемся, што адбываецца гэтымі днямі ў свеце музычнай індустрыі. Амерыканскі актёр Дональд Гловер, які займаецца рэпам пад мянушкай Чайлдліш Гамбіна, выпусціў новы максі-сінгл «Summer Pack». Это ўжо другі рэліз Гловера за гэты год. Акцёр вядомы па ролі таго самага маладога супрацоўніка НАСА, які прыдумаў, як вярнуць пачаткоўца агранома Мэтта Дэймана на зямлю ў «Марсіяне». Падаўся ў рэп зусім нядаўна, але ўжо дабіўся поспеху. Яго дэбютны паўнафарматнік «Кэмп», які выйшаў у 2015 годзе, быў намінаваны на Грэмі у катэгорыі «Лепшы рэп-альбом». Дарэчы, Дональд не адзіны галівудскі акцёр, які сур'ёзна займаецца музыкай. Сёлета, напрыклад, свой другі альбом выпусціў Дэвід Духоўны, а ўсяго пару тыдняў таму Джонні Дэп даваў канцэрт у Піцеры і Маскве у складзе гурта «Hollywood Vampires». Экс-бітл Пол Маккартні абвясціў у сераду пра выхад свайго першага альбома за апошнія 5 гадоў. Пласцінка пад назвай «Егіпецкая станцыя» будзе афіцыйна прэзентавана 7 верасня. Усяго ў яе ўвайшлі 14 песень, якія скампанаваныя такім чынам, каб адправіць слухачоў у музычнае падарожжа ад адной станцыі да іншай. Музыка ўжо апублікаваў у сеціве 2 кліпы да песняў з будучага альбома. Чуткі пра яго выхад гулялі ў інтэрнэце з пачатку месяца, калі Маккартні распаўсюдзіў фатаграфіі мікрафонаў у студыі ды сябе за фартэпіянам.
Гурт Quest Pistols Show выпустила кліп на кампазіцыю «Пей вода». Натхнілі на гэтае відэа дзве галоўныя падзеі гэтага лета – чэмпіянат свету па футболе і вяселле аднаго з салістаў калектыву – Вашынгтона Саліса. Здымкі кліпа праходзілі на звычайнай, на першы погляд, футбольнай пляцоўцы. Кожная сцэна – арыгінальны па свайму настрою эпізод, які, паводле меркаванняў стваральнікаў, зараджае гледачоў на добры настрой. Сёння ўвечары тэлеканал «Беларусь-3» пакажа ўрачыстае закрыццё фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску. Гэтая падзея традыцыйна сабрала ў летнім амфітэатры лепшых эстрадных выканаўцаў. Сярод якіх Тамара Гверцэтэ, Александр Малінін, Інна Афанасьева, Руслана Ліхно, Александр Саладуха і многія іншыя. Сярод калектываў выступілі кубанскі казацкі хор, шоу-балет «Сенсацыя», група «Стрыт-джаз». Урачыстае закрыццё фестывалю глядзіце на «Беларусь-3» сёння о 19 гадзіне. Сёння ў Гомельскім абласным драматычным тэатры будзе паказана нядаўняя прэм'ера спектакль «Вельмі простая гісторыя». Аўтар пастаноўкі Марыя Ладо. Рэжысёрам выступіла Аксана Машынкава. Сюжэт просты і немудрагелісты, але закранае самыя тонкія струны чалавечай душы, нагадваючы нам пра каштоўнасці, якія губляюцца ў жыццёвай мітусні і прагматычнасці нашага быцця. Дзеянні адбываюцца ў хляве, і менавіта жывёлы, якія жывуць там, кажуць нам пра жыццё і смерць, пра іх баланс і раўнавагу, аб адданасці, самаахвярнасці, пра грэх і, нарэшце, аб усёпераможным прабачэнні і любові. Прэм'ера спектакля «Ю» рыхтуецца гэтымі днямі ў Магілёўскім абласным драматычным тэатры. Створаны па п'есе расійскага драматурга Ольгі Мухінай рэжысёрам і мастаком-пастаноўшчыкам Міхаілам Лашыцкім. Дзень адбываецца ў Маскве. Героі збіраюцца на кухні ў камунальнай кватэры, мараць, улюбляюцца, здраджваюць, раўнуюць, даруюць і развітваюцца. А недзе далёка ідзе незразумелая вайна. Музычнае суправаджэнне зробіць ансамбль класічнай сучаснай музыкі «Экспромт класіка». Прэм'ера запланавана на 30 ліпеня. У наступным сюжэце пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Недавно ў Лондоне была прададзеная на аукцыёне арыгінальная карта знакамітага 100-акравага лесу з кнігі пра Вінні-Пуха. 90 гадоў таму яе намаляваў англійскі ілюстратар Эрнст Шепард для кнігі пісьменніка Алана Мілна. Гэтая карта неверагодна цікавая, таму што адкрывае дзверы ў 100-акравы лес. Гэта візуальны гід, вароты ў свет Вінні-Пуха. Шепард прадаў арыгінальныя малюнкі ў 20-х гадах мінулага стагоддзя. У апошні раз карту бачылі 48 гадоў таму таксама на аукцыёне. Пасля гэтага яна захоўвалася ў прыватнай калекцыі. Эксперты лічаць яе унікальнай. На арыгінале бачныя ўсе дэталі, нашмат лепш, чым у кнізе. Для друку малюнак сціскаюць. Так я заўважыў, што на карце ў парсючка паласаты камбінезон, а ў кнізе ён ператвараецца проста ў чорную кляксу. Дарэчы, аукцыянеры разлічвалі атрымаць за карту каля $200 000, а выручылі больш за $500 000. Разам з картай з малатка пайшлі яшчэ 4 арыгінальныя малюнкі з персанажамі знакамітай кніжкі. У музеі абароны Брэсцкай крэпасці працуе выстава «Бессмяротны горад нашай славы» з фондаў Дзяржаўнага музея гераічнай абароны і вызвалення Севастополя. Яна складаецца з больш чым 50 буйнафарматных фатаграфій абароны Севастополя ў 41-42 годах. На іх адлюстраваны баявыя дзеянні на гэтым участку фронту Вялікай Адчыннай вайны, а таксама іх удзельнікі. Наведвальнікі змогуць убачыць, як выглядалі пэўныя будынкі і вуліцы Севастополя пры яго вызваленні ў 44 годзе і як яны выглядаюць зараз. У абмен у Севастополі працуе выстава з фондаў музея абароны Брэсцкай крэпасці. Гэта больш за 270 фотаздымкаў і дакументаў, якія ахопліваюць усю 180-гадовую гісторыю Брэсцкай крэпасці з моманту яе стварэння да нашых дзён. У Гродзенскім новым замку можна ўбачыць выставу «Хтосьці хавае, а хтосьці знаходзіць». На ёй прадстаўлены каштоўнасці са скарбаў, знойдзеных у Гродні і Гродзенскай вобласці, а менавіта антычныя срэбраныя манеты, шкатулкі, посуд і золата.
Самы унікальны клад у калекцыі музея быў знойдзены ў 2010 годзе ў Шчучынскім раёне 111 дынарыяў другога стагоддзя нашай эры, а таксама срэбраныя ўпрыгажэнні 4 стагоддзя. Гэта адзін з 4 позняантычных кладаў, знойдзеных у Беларусі. Таксама можна ўбачыць зусім свежы клад, знойдзены сёлетняй вясной. Гэта скрынка з залатымі ювелірнымі вырабамі часоў Расійскай імперыі і Рэчы Паспалітай. Акрамя таго, на выставе знаходзіцца адзін з самых дарагіх скарбаў у Еўропе – 13 кілаграмаў срэбра, якое спецыяльна прывезлі з Мінска. Выстава графікі і скульптуры Юліі і Алеся Шаціла «Знікае час» працуе гэтымі днямі ў Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь. Тэма часу, абраная мастакамі для ўвасаблення ў сваіх твораў, невыпадковая, яна хвалюе, прымушае разважаць і тварыць. Графічныя аркушы Юліі выкананы ў класічнай тэхніцы літаграфіі. Пры дапамозе лёгкай вібрацыі яна стварае адчуванне міражу і лётуценнага вобразу. Скульптуры Алесі Шацілы прасякнуты нацыянальнай тэмай, якая раскрываецца праз алегорыі і сімвалы. У іх пластыцы імкненне злавіць момант, перадаць кадр і адлюстраваць свайго героя. У прэзідэнцкай бібліятэцы Рэспублікі Беларусь разгорнута выстава «Летапіс вайны» ў фільмах Міхаіла Пташука. Тут прадстаўлены касцюмы і рэквізіт, якія выкарыстоўваліся на здымках вядомых беларускіх фільмаў пра вайну, а таксама асабістыя рэчы Міхаіла Пташука, прадстаўленыя яго дачкой. Таксама можна ўбачыць выданні твораў, якія ляглі ў аснову фільмаў Пташука. Аповесць «Знак бяды» Васіля Быкова, раманы «Вазьму твой боль» Івана Шамякіна і «Момант ісціны» Владзіміра Багамолава. Экспазіцыя прысвечана 70-годдзю з дня нараджэння рэжысёра. У мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага гэтымі днямі працуе выстава фотамастака Ірэны Гудзіеўскай, прымеркаванай да года малой радзімы. Што для яе сімвалы Беларусі і якіх кадраў яна, здараецца, чакае гадамі? Про гэта и многое іншае у нашей гутарцы. Ирена, приветствую вас. Еще свежа в памяти ваша выставка «Зачарование» в Национальном историческом музее Беларуси. И вот новый проект, точнее продолжение авторской темы «Символы Беларуси в поисках». Вы изначально задумывали столь продолжительное фотоповествование? Я задумывалась, когда прошел этот проект, и я думала, как бы на этом закончить его, но внутри себя я поняла, что не могу на этом остановиться, что все-таки надо самой разобраться, откуда эти белорусские символы, как они с нами идут по жизни, как мы их знаем, понимаем. Я, допустим, выросшая на хуторе, всю жизнь росла с аистами, но символичного аиста я никак не могла его снять. Года 2-3 я все снимала аистов, все хороши, но все не те. И в прошлом году, к концу августа месяца, кадр мне удался, как тот же лен. Я вот мечтаю о том, что белорусы будут выезжать на цветение льна, как в Японии на цветение сакуры. Я мечтаю о том, что о каждом из, в моем понимании, символов максимально его раскрыть в фотографии, в живописи, в сказках, посмотреть, что у нас есть вокруг нас и что является символичным всегда для белорусов. Символы Беларуси в поисках. Мне кажется, что именно сейчас, когда поиску национальной идентичности посвящено множество, в том числе и творческих проектов, находить эти символы становится все труднее. Мы сами должны разобраться в себе. Я только стала разбираться глубже, наверное, после длительных путешествий, поездок. И на сегодняшний день мне уже сложно даже снимать где-то за рубежом. Меня оно так не вдохновляет, как мне понять то, что у нас есть на нашей земле. В этом году большая удача у меня, что я Полесье увидела, потому что я представляла, как может выглядеть Полесье, как разливается вода, как эти дубы стоят и какие-то фотографии. Сегодня уже можно посмотреть у нас на выставке. Проект продолжается 8 лет. Неужели за это время белорусская природа не перестала вас удивлять? Я ее еще начинаю ощущать. Это, вы знаете, она бесконечная. Допустим, грабовые рощи. Их мало вообще в мире осталось, в Белорусской пуще они есть. А мало кто, может быть, доберется до этих грабовых рощ. Они у меня уже есть сфотографированы. По крайней мере, я спровоцирую людей, чтобы они, приезжая в ту же Белорусскую пущу, могли искать какие-то знаки и коды, которые им нравятся. Ирина, знаю, что вдохновляет вас, но знаю также, что и ваши работы вдохновляют. Прекрасную музыку написал
Леонид Ширин вот к нашему проекту вдохновение, потому что он вдохновился нашим проектом и подарил нам к проекту. И Люля Богданович, писательница, написала сказки, Тамара Вятская их читает, мы сами заслушиваемся ими, по каждому всего. Про лен, про бусла, про Василек, про Белую Вежу, про Полесье. Это очень интересный проект. К этому должны, мне кажется, подключаться все. Это просто маленький кусочек связки между нами всеми. Ирина, спасибо за ваше творчество и ждем новых открытий и новых символов. На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. А адразу пасля выпуску вас чакае трансляцыя ўрачыстага закрыцця фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску. Да сустрэчы!